Я ведаю, што Машу Калеснікаву вы у пэўным сэнсе таксама выхоўвалі, настаўнічалі над ёй, калі была праграма дыджэя адраджэння, наколькі я разумею. Раскажыце пра гэты вопыт. Маша прыйшла ў малады фронт. Яна тады была кучаравенькая, ў акулярах, флейта ўжо была. Вось, яна ўжо грала там часам нават на вулічных акцыях. Это было вельмі цікава і кранальна. І яна адна з пераможцаў курсаў дыджэя адраджэння. Гэта праўда. То есть у яе ў юнацтве ёсць плыне светлай беларускасці. І калі мы ў Чарнігаве апынуліся разам спачатку ў лякарні, потым у гатэлі, абняліся, успаміналі гэтыя часы. Маша класна размаўляе па-беларуску, то есть Маша умее, она заспявала там 3 чарапахі, простыя словы, простыя рэчы, там все вызваленыя пляскалі ў ладкі. Таму, я думаю, што вот гэта той вобраз, які для Машы цяпер найлепш. Можа быць, вось такой, як бы шчырай і захопленай жанчыны з культурай, з байцоўскім характарам, з моцнай воляй нам таксама не хапае. Так што, Маша,